Ух, колькі прыбытку прынёс гэты дзень. Манетамі туга набіта кашэль, а колькі ж гасцей на начлег засталося. І толькі дастойным тут месца знайшлося. Былі ўсе пакоі заняты ураз. Ды адпачыць надышоў мне ўжо час. Ды хто там яшчэ? Ці не бачыш, ужо ноч. Я сплю. Не марудзь, ідзі сабе прэч. Але ж і дакучлівы гэты жабрак. Вось кій свой вазьму і уцячэш толькі так. Спадару, будь ласкаў нас з жонкай пусціць, бо хутка павінна яна нарадзіць. Паслухай, спыні, калі ласка, свой гнеў. Чакай. Канешне, занятую хлеў. Відаць, жабрацкі ягоны кашэль. А ўсё ж такі грош зберагае рубель. Хоць штосьці заплоцяць яны за начлег. Ну, згода. Аднак добры я чалавек. Пакоі заняты. Драхму плаці. І можа жонкай у стайню ісці. Ты толькі уважлівы будзь, раз прыйшоў. Умееш там і вол, і асёл. Дзякуй, спадару. Марыя, хадзем. Сам Бог скіраваў сёння нас у Бэтлеем. Вось дзіўныя, ці ёй хто бяднейшы за іх на зямлі. А ў хлему ідуць, як палац каралі. Ды нават яшчэ і ўдзячныя мне. За што? Дзіўна гэта ўсё для мяне. Цуд здарыўся нейкі ў стайні ў нас. На вуліцы цёмна і поўнач якраз. Далёка яшчэ да наступнага дня. А ў стайні так ясна, зусім без агня. Згадай, што казаў я учора табе, як наш гаспадар аддубасіў мяне. Нястерпна ўвесь час мне балела спіна, а сёння вось цуд, заціхае яна. Марыя ў стайні дзіця нарадзіла, таму так цудоўна гэта ўсё і дзіўна. Глядзі, замярзае зусім немаўлятка. Мы подыхам нашым сагрэем дзіцятка. Здаецца, Язэп, там хтосьці ідзе. Стаяць пастухі ля варот у грамадзе. Вітайце, сябры, заходзьце хутчэй. Дзе ж нованароджаны збаўца людзей? Мы паслі статак начною паролю. З'явіўся анёл, раптам звесткай такой. Месія, збаўца плямён нарадзіўся. Кароль Ізраэля, наш пан аб'явіўся. Ад радасці кожны з нас аслупянеў. І паспяшаюць мы ў Бэтлеем, дзе вас мы сустрэлі у гэтым хляве. Прыміце хвалу, што ж сэрца плыве. Правяла ўсіх нас дарога у прытулак бедны Бога. Праслаўляем без канца Бога вечнага Айца, Сына Месію, Панну Марыю, іх імёны славіць плямёны. Найлепшаму сыну удару з песняй ягнятка малое з сабою прынеслі. Няхай узрастаюць яны пакусе, нам ціхі Месія спакой прынясе. Няхай усё ліхое наш пан пераможа. Дзякуй, сябры. Благаславі ўсіх вас, Божа. Над гарамі зоркі ў небе зіхацяць. Пастухі ў далінах усю ноч не спяць. Ты ж на сенцы, мой Бог. Спі, мой Бог, мой сынок. Дзінь, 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 званочак, белая авечка. У яслях спіць дзіцятка, дагарае свечка. Баю-бай, я з табой, мой сынок, анёл мой. Зорачка ўзыходзіць упрост над пячорай, сэрца напаўняе радасцю і верай. Хутка скончыцца змрок. Спі, мой Бог, мой сынок. Кароль нарадзіўся, бяда і праклён. І як КДБ працавала маё. Аж новы кароль нарадзіўся, узяў. Ён уладу ў мяне адабраць пажадаў. Але ж валадарыць магу толькі я. Гай, слугі мае, дзе варта мая? У гэту ж хвіліну адправіцца ўсім шукаць Бэтлееме малога Месію, праверыць дамы усе да аднаго, знайсці, адшукаць яго, знішчыць яго. Калі ж яшчэ заўтра ён будзе жывы, вы ўсе застанецеся без галавы. Йосипе, Марыя, прыйшоў час бяды. Ужо царскія слугі імкнуцца сюды. Бярыце дзіцятка, уцякайце хутчэй. Задумаў вялікае зло ліхадзей. Ён Езуса вырашыў сёння забіць. У далінах Егіпта вы будзеце жыць. Па смерці ж тырана вы зможаце зноў вярнуцца назад у свой пакінуты дом. Я верыць нікому ўжо не магу. Усюды я ворага бачу нагу. На вуліцы вораг, вось ён за вуглом, вось тут ён пад ложкам, а вось пад сталом. Але моц і вільнасць я ўсё ж такі маю. Я ўсіх іх схаплю і ўсіх пакараю. Спыніся, злачынца, раскайся хутчэй за тое, што знішчыў ты столькі людзей, што нават Месію хацеў ты забіць і Бога сабой на зямлі падмяніць. Замоўкні, згінь, знікні, рассыпся ў пыл. Няшчасны, ты сам сабе ворагам быў. Ты жыў і нікога зусім не любіў. І злосцю сваёй сам сябе ты забіў. Знікні. Вось змрок саступіў, і знішчана зло. Хрыстос нарадзіўся, святло ўзышло. Сябры, час надыходзіць развітанне. На гэтым скончана апавяданне аб нараджэнні Езуса Хрыста. Калі змрокам ночы пакрылася неба, Вершаванае ўвасабленне ідэі, узнагароджваецца парафія Найсвяцейшага імя Марыі, Параф'янова.